ходим, как медь життя. Огонь приди, в уголе наших сердца распали, духом любови, з'єднай крижи нас, днем брамой падаюсь, в Яве ходим, как медь життя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Na Ciebie, Panie, ja spodziejuся. Daj mnie осоромиться навеки. Не дай мне осоромиться навеки. Вызволи меня с пастки таенной, повсталой на mnie, bo Ty, оборона моя. Podczas Świętej Mszy молюсь во всех tych intencjach, jakie były składane Bożej miłosierności dla żywych Bożego błogosławienia, potrzebnych łaskaw, zdrowia duszy i ciała, a dla pomiernych radości życia wiecznego u Władawstwie Niebiesnym. Перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем спласти эту наисвятейшую охвяру. Spowiadajmy Bogu Всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, дай-ка почищенные великопостным покаянием, с чистой душою могли мы сустреть великодные святы. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Аминь. Читание книги Бытия. Израиль любил Юзефа больше за всех своих сынов, бо он был сыном, народженным у ягоной старости. І зробив йому довгую рознокольоровую вопратку. Брати ж ягони убачили, що батька їх не любить його більше за всіх братов ягоних, і возненавидели його так, що не могли навіть спокійно розмовляти з ним. І пошли брати ягони пасвіть статки батьки своєго у Сихем. Израиль же сказал Юзефу: «Те не пасвись браты твои в Сихеме, иди, я посылаю тебе до их». И пошел Юзеф за своими братами, и знайшов их у Дотаине. И они убачили его сдалек, и першим днем наблизился до их, змовились забить его. И они говорили один одному: «Вось иде той, який бачить сны. Хотимте теперь и забьем его, и кинем его у якую-нибудь яму, и скажем: дикий зверь з'ев его. Тады поглядим, что будет с ягонными с нами». Коли почув это Рубен, виратував його з рук їхніх, кажучи: «Не будем губить життя ягоного». І сказав їм Рубен: «Не проливайте крові, але киньте його в эту яму, что в пустыне, и не поднимайте на его своих рук».
А сказал гэта тому, что хотел выратаваць его з рук ихних и вернуть ягонаму бацьку. Калі ж Юзеф пришел до своих братов, яны зняли з Юзефа шаты, рознакаляровую вопратку, якая была на ім. Пасля схапілі яго і кінулі ў яму. Яма ж была пустая, і ў ёй не было воды. Пасля сели з'есці хлеба, і, падняўшы вочы свае, убачылі караван ізмаэлітаў, якія ішлі з Гілеада, і верблюдаў іхніх, якія неслі жывіцу, бальзам і ладан. Ішлі яны ў Егіпет. Тады сказал Юда братам своим: «Якая карысць нам, калі мы заб'ем брата свайго і схаваем ягоную кроў? Хадземце, прададзім яго ізмаэлітам і не будзем падымаць на яго сваіх рук, бо гэта брат наш і наша цела». І браты паслухаліся яго. Калі мадыянскія купцы праходзілі побач, яны выцягнулі Юзефа з ямы і прадалі яго ізмаэлітам за 20 серебряникаў, а тыя павялі Юзефа ў Егіпет. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану. Пам'ятайте про цуди, які вчинив Пан. Пам'ятайте про суди, які вчинив Пан. Пан викликав голод на землі і знищив увесь хлеб. Послав перед ними чоловіка, Юзефа, якого продали у неволю. Пам'ятайте про суди, які вчинив Пан. Кайданами стиснули ягоны ятаки, железом сковали ягоною душу. Покуль не сбылась ягоная слава, очистила его слово Пана. Пам'ятайте про суди, які вчинив Пан. Послал коров и отпустили Якова, вызволил его володарного рода, поставил его господаром своего дому, кировником усей своей маемости. Пам'ятайте про суди, які вчинив Пан. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие, Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. так полюбил Бог свет, что дал Сына Своего единородного, как кожный, кто верит в Его, мир життя вечное. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Луки. У той час Єсус сказав першосвятарам і старейшинам народу: «Послухайте іншую приповесть. Був один господар дому, який посадив виноградник, обнес його огороджею, висадчив у ім давіла, побудував вежу і віддав його виноградарам, одійшов. Калі ж наблизився час збирати урожай, ён послав слугу своїх до виноградарів, каб забрати плоди свої. А виноградарі, схопивши слугов ягоних, одного побили, другого забили, а іншого закидали каменями. Ён знову послав еще больше слугов, з ними учинили то же самое. Урешті он послав до их своего сына, кажучи: «Посоромиться сына моего». Але виноградари, убачивши сына ягоного, сказали один одному: «Гэта спадкоємца,
Кадема, заб'ем яго і завалодаем спадчынай ягонай. І схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтымі вінаградарамі? Кажуць яму, злодзеяў гэтых пакарае ліхою смерцю, а вінаграднік аддасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведны час. Езус сказаў ім, няўжо вы ніколі не чыталі ў Пісанні? Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавой вугла. Праз пана гэта сталася і дзіўна ў вачах нашых. Таму кажу вам, што аддымецца ў вас валадарства Божае і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго. Калі першасвятары і фарысеі пачулі ягоную прыпавесць, зразумелі, што ён гаворыць ім пра іх, і намагаліся схапіць яго, але баяліся людзей, бо тыя лічылі яго прарокам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Гэтую прыпавесць, якую расказвае сёння Езус Христос адносна вінаградару, учоныя ў Пісанні ведалі, адкуда гэтыя словы ўзятыя. Бо яны вельмі добра зналі Божае Слово. Просто з кнігі пророка Ісая вырваная прыпавесць, якую Езус Христос гаворыць пра вінаградар, які таксама там, калі хтосьці дрэнна будзе паступаць, разбяруць яго на розныя часткі. І таму так моцна збурыліся учоныя ў Пісанні і фарысеі, першасвятары, бо зразумелі, чаго Езус Христос дамагаецца ад іх. Але цяжка прыняць тую навуку ім было, якую Езус Христос прапаноўвае. Бо, однако, іхняя навука была абапіралася толькі на праве законы. А Езуса Христа навука абапіраецца яшчэ да гэтага на прароках і на любові, Божай любові, якую прыйшоў ён даць. І мы маем калі пасля гэтай прыпавесці Езус задае пытанне, што ён зробіць з тымі, хто завінавіў, хто вінаваты, хто пазабіваў усіх. І Езус Христос далей гаворыць, не, бо камень, які адкінуты будаўнікамі, будзе каменем вугальным. І вось мы ў першым чытанні пачулі у кнізе Буція прыпавесць пра Юзафа, як браты яго зненавідзелі. Чи мелі за што? Ну, хто чытае Святое Пісанне, то ведае, што мелі за што яго зненавідзець. Таму што бацька яго кахаў понад усім, ставіў яго на першае месца, бацька Якуб. І не падабалася гэта старшым братам, зненавідзелі гэтай злосцю, так моцна напомніліся, што наконец прыйшла магчымасць. Прыйшоў першы раз сын да іх, брат, прабачце, каб не пасіць авечак. І яны яго адразу прадалі. Як бачым, сёння мы пачулі, дзіўная справа гэта ў вачах Божых, бо з яе Бог выводзіць добро. Чи Бог дазваляе на зло? Ведаем, што не дазваляе на зло. Чи Бог намовіў гэтых старшых братоў, каб яны прадалі Юзафа? Таксама не. Але Бог з кожнай справы, нават найгоршай справы жыццёвай, умее вывесці тое добро, якое прынесе адпаведны плод. І як ведаем добра, калі будзем чытаць далей гэтую прыпавесць аб частцы ў кнізе Быцця аб Юзафе, што ў пэўным моменце Юзаф праз гэтыя сны уратуе не толькі Егіпт, але цэлую зямлю Канаан, бо там распачнецца голад вялікі. І праз гэтыя сны будзе кіраўніком у Егіпце. Будзе амаль такі, як фараон, апраць адной рэчы. Фараон будзе мець трон, а Якуб будзе кіраваць старик, мае трон, тому што не будзе мець роўнасці да трону гэтага фараона. І гэта ёсць, што ў пэўным моменце Бог умее тое, што чалавек адкідае, вывесці з гэтага добро. А нават тое, што мы дзесьці псуем у нашым жыцці, Бог і так на новы спосаб, як у гэтым GPS, які мы наставляем, калі раньше старыя такія GPS былі, калі вы дзесьці павярнули не туда, вот перастраиваю новую дорогу. Говорим одразу. Шукаю новую дорогу, шукаю новый путь до гэтага самага цэлю, для якога ты пакліканы. І сёння кожны з нас пакліканы у нашым жыцці да цэлю аднаго. І Бог на розныя спосабы, нават простое, што мы сёння прыйшлі у гэтую святыню, хоча перастроіць гэты наш шлях
до святости, до якої ми всі покликані. Але це від нас залежить. Чи ми справді то, що відкидаємо, вже не маємо надію, а може, однако, тим, що десь ми відкидаємо, Бог так само то нам і розвертає, як показати на новий спосіб, що це потрібне у нашому житті, у нашому змаганні, що не так, як ти задумав. Бо це дорога, коли будемо глядіти і Юзефа, і вона подобна до дороги Ісуса Христа. Чому? Бо Ісус Христос говорить, беріть і їжте це тіло моє. А Юзеф об гэтым хлебе так само трошится, змагаецца, бо Юзеф будзе кіраўніком гэтых 7 тоўстых гадоў і потом 7 худых гадоў. Дзякуючы ім, дзякуючы гэтаму хлебу, дзякуючы гэтым засобам, якія Пан Бог дае, Юзеф умее кіраваць. І так само Пан Jesús, калі мы вельмі добра ведаем, пра гэты хлеб неаднакратна яго размнажае, дае, корміць, наново корміць. А так само пад канец з гэтага хлеба звычайнага, якім корміць народ, робіць што? Великую справу, бо у гэтым звычайным хлебе оставляе кавалак себе. Берыце і ешце, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана, тое, якое будзе адкінута перша святарамі і вышэйшымі закону, так як тут это сказано. Бо той камень, які адкінуты, дасць незвычайны плод. І мы сёння ведаем, бо мы сёння з яго карыстаем, але тады народ ізраільскі слухаў, ён не разумеў гэтага. Это не так легко, як нам. Мы сёння з'яўляемся як вялікім плюсе, бо мы ўжо з гэтых пладоў карыстаем, а яны не разумелі. І мы сёння таксама, можа, шмат рэчаў не разумеем. Але мы маем карыстацца з іх, бо яны маюць дапамагчы нам у нашым змаганні, у нашым намаганні. Можа не схапіць Jesúsa Христа, бо, однако, перші святарі фарисеї робили намаганні, каб схапіць його, поймать. Але каб наші намаганні були обратні, каб ми могли схапіць когось для Христа, а не забить Бога у другим человеку. На Бога Отца, який дзеля нашего збавлення послав на свет свого милованного Сына, узнесем наши супорные молитвы и просьбы. За святый костел, как он постоянно узрастал в святости и поширал все во всем свете, тебя просим. Выслухай нас, Пане. За новое покликание до Божьей службы, как во всем свете обвещалось Евангелие, тебя просим. Выслухай нас, Пане. За людей, які сумніваються у вірі, как у Христі яны атрымалі прабачэнне і радасць вечнага жыцця, тебя просим. Выслухай нас, Пане. Во всіх тих інтенціях, які складаємо Божої милосердності, для живих Божого благословення потрібних ласкав, здоров'я душі і тіла, а для померлих радості життя вічного у володарстві небесном, тебя просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут присутних, как мы были открытые для добра и справедливости, тебя просим. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Боже, нашей молитвы и своей лаской освяти темру нашего сердца, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Бо так полюбив свет, что дал Сына Одинокого, как каждый, кто верит в Его, не сгинул, а лишь века. Житё, как не вечное, житё, как не вечное, житё, как не вечное, житё, как не вечное. Молитесь, как мою и вашу я вяру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, нехай ласка Твоя допоможе нам жить поводле Твоей воли, как годно могли мы складать гэтую святую ахвяру, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, І з Духом Твоїм, Богу серці, у зношенні добра, подякуємо Пану Богу нашому. годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва слушаць
душна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze Всемогутny, Wieczny Boża, Ty dajesz nam zbawy, Ty dajesz nam особливый час ласки и обновления, как мы очистили наши сердца от вертовальных схильностей и сирот земных справ упали найдешь вечное избавление. Тому за анgelами и усими святыми мы прославляем Тебе разом с ними, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святости, тому просим Тебя, освяти гэтыя дары растою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб и падзяку Табе складаючы ламаў и раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie padzaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце i picie z jego wsie, bo гэта ёсць kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таємниця віри. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа хвалы. Wspominając śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Panie chleb życia, chleb zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебя, как усих нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал в любови разом с Папом нашим Львом, Biskupом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, якія поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу, і дозволь йому бачити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михайлом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и усіми святыми, якія спрадвеку подавалися Тебе, как з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Божа, Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, празу Тебя, и вечная. Amen. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого, Отче наш, который в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим.
и не уводь нас у спокусу, ale zbaw nas od złego. Просим Тебе, Пане, збав нас от всякого злого, дай ласкаво супокой удели наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до Тебя неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Богу Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно за Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, яки вериш на себе, грехи свету, змилуйся над нами. Баран Божий, яки вериш на себе, грехи свету, змилуйся над нами. Баран Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось поранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягодою. Аминь, я не варта, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Отняни ты не отходь, поспеши нам помочь. Боже, не покинь, не Господи Бог мой, отняни ты не отходь, поспеши нам помочь. Я близкий до паку, Иисус мой, пустя страдаю. Вину мою вызнать я душу, Божица, я больше не могу. Не покинь меня, Господи Бог мой, отмени ты не отходь, поспеши нас помочь. Боже, не покинь меня, Господи Бог мой, отмени ты не отходь, поспеши нас помочь. Ты, я
любили меня. Раптовно я не покидаю. Вороги сердце вставляют, погибель рыхтуют мою. Не покинь меня, Господи, Бог мой, от меня ты не отходишь, поспеши нас помочь. Боже, не покинь меня, Господи, Бог мой, от меня ты не отходишь, поспеши нас помочь. Я томился без конца, зальвая стогну мощней. Господи, на Тебе сподяюся, почуй голос сердца мучей. Не покинь меня, Господи, Бог мой, от меня ты не отходишь, поспеши нас помочь. Боже, не покинь меня, Господи, Бог мой, от меня ты не отходишь, поспеши нас помочь. Молимся. Пане наш Боже, в найсвятейшем сакраменте мы отримали задаток вечного славления. Да поможи нам так настойливо до Его имкнуться, как досягнуть Его, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Добрый Боже, дай Твоему народу здоровье души и тела, как отдано, здійсняючи добрые учинки, мы заўсёды знаходзіліся под Твоей обороной, праз Христа Пана нашего. Нехай благословляє вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Віражи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, снінь бігла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. за хвилинку отбудется крыжовый шлях, тут же также нашел свечников, которые будут носить свечки, так самые гитары, иначе можно сказать, альбо акалиты, вы занимаются свечками. Запрошаем сюда, конечно, Калинаска, кто-нибудь сюда помог еще свечку будете нести. Мы в этот час заспеваем песню, заканчивали святой шестым, выйдем и распочнем крыжовый шлях. И ты хочешь идти за мной, выракайся самого себе, возьми свой прыж, иди за мной. Коли ты хочешь жить все свое, сверхчи загубишь его, а коли загубишь для меня, свережешь. Не люби Христа без крыжа, не люби крыж без Христа. Коли хочешь, можешь пойти дорогой своей. Коли любишь меня, крыж, иди за мной. Просторный шлях
дороги веди нас на згуби, і много людей йою ідуть. Вузький шлях тесной дороги веди до життя, і не всі находят яе. Не люби Христа без крижа, не люби криж без Христа. Коли хочешь, можешь пойти дорогой своей. Коли любишь день веры крыш, иди за мной. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дорогі брати і сестри, хочемо цим крижовим шляхом нашей парафії пройти разом з Ісусом Христом, як злучити своє терпіння, свої тяжкості, але так само може знайти відказ на свої питання, які сьогодні нас турбують разом з святою сестрою Фаустиною. Милосердный Пане, наставник мой, я хочу верно идти за Тобой. Хочу Тебе все больше досконало наследовать в моем житии. Тому прошу, как про разважание Твоей муки, Ты удели мне ласку больше глубокого разумения таємниця духовного життя. Мария, Мать милосердности, завсюду верная Христу, веди меня следами болезной муки Своего Сына и упроси для меня потребные ласки пленного переживания этого крыжового шляху. Ахвярую его за святоров, монастских особов и всех, что им гнется до духовной досконалости. Який за нас терпів рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація перша. Єсус осуждений на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. А пеше святари і весь Синедріон шукані і лживого свідчення слухать Єзуса, как залить Його, і не знайшли, хоть приходила шмат і лживих свідків. Не здивляйся тому, что інший раз тебе безвинно осуджают. Найперш, я з любові до тебе випив гэты келих безвинных терпений. Коли я знаходився перед Иродом, то выпрошивал для тебя ласку, как ты умела узняться над людскую погардою и верно шла следом за мною. Єзу, ми уражливі до слова, і одразу ж уражливі, хочемо отказать, не звертаем уваги, ті ёсть на тое воля Божия, как мы говорили. Маўклівая душа моцная, ніякія тяжкости ей не нашкодять, калі яна вытрывае ў маўчанні. Маўклівая душа здольная на самое глубокое поєднання с Богом. Милосердный Єзу, допоможи мне принять кожное людское осуджение и не дозволь, каб я хоть коли-небудь вынес осуждальный присуд для Тебе и для моих ближних. Який за нас терпів рана, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація другая. Єсус бере криш. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Тоді Пілат узяв Єсуса і віддав на бичування, а жовніри, сплевши вянок з тернем, усклали йому на голову і опранули його у пурпуровий плащ.
і падыходзілі да яго і казалі: «Вітай, кароль юдэйскі!» І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат: «Вось чалавек». Калі ўбачылі яго, першасвятары і прыслужнікі закрычалі: «Укрыжуй, укрыжуй!» Не бойся терпения, я с тобою. Чем больше ты любишь терпение, тем больше чистой будет твоя любовь до меня. Дзякуй табе, Езу, за штодзённыя дробныя крыжыкі, за перашкоды ў маіх намерах, за цяжкасці супольнага жыцця, за дрэннае разуменне намераў, за прыніжэнне з боку іншых людзей, за насмешлівае абыходжанне з намі, за несправядлівыя абвінавачанні, за слабое здароўе і бяссілле, за адрачэнне ад сваёй волі, за прыніжэнне свайго «я», за неразуменне ва ўсім, за разбурэнне ўсіх планаў. Езу міласэрны, навучы мяне прымаць жыццёвыя цяжкасці, хваробу, кожнае цярпенне і з любоўю несці гэты штодзённы крыж. Jaki za nas cierpiewa Pana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Jezus падая pierwszy raz. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Усе мы, як овечки, заблукали, кожен з нас повернув на свою дорогу, а Пан усклав на яго усі наші провини. Ён узяв на себе грехи многих, тому заступається за злочинця. Межвольные провины душаў не стрымліваюць мою любовь да іх і не перашкаджаюць мне яднацца з імі. Але нават найменшыя добровольныя правіны затрымліваюць мае ласкі, і такія душы я не магу абсыпаць сваімі дарамі. О мой Єсу, як моцна я схильная до злого, і гэта змушае мяне пастаянна сачыць за сабою. Але мяне нішто не палохае. Я давяраю Божай ласцы, якая ёсць у вялікай колькасці у найбольшай нездрэннасці. Міласэрны Пане, уберажы мяне ад кожнай, нават найменшай, добравольнай і свядомай нявернасці. Jaki za nas cierpiewa Pana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus сустракае свою Матерь. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, а праз твою душу пройдзе іншы. Хоць усе справы, якія здзяйсняюцца па маёй волі, праходзяць праз вялікія цярпенні, але ты падумай, ці праходзіла хоць адна з іх праз большай цяжкасці, чым непасрэдна моя справа, справа адкуплення. Ты не павінна занадта хвалявацца з перашкодамі. Сестра Фаустина, тут я убачила невыказано пригожую найсвятейшую Панну, якая ад алтара наблизилася до моего плечника и, притуливши меня до себе, сказала мне такие слова: «Будь отважная, не бойся у явных перешкодах, а углядайся у муку моего сына, и таким чином ты переможешь». Мария, Мать милосердности,
Будь при мне заўсёды, асабліва ў цярпенні. Гэта, як была на крыжовым шляху свайго сына. Які за нас церкви рано, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 5. Симон Киранеец допомагає Єсусу нести крыж. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Калі павялі яго, схапілі некага Сымона Кірынейца, які вяртаўся з поля, і ўсклалі на яго крыж, каб нёс за Езусом. Я допускаю перешкоды для того, как помножить твои заслуги. Я узнагароджую не за поспяховый вынік, а за терпливость и тяжкости, перенесенные для меня. О мой Езу, ты узнагароджваеш не за поспеху справы, а за шчырую волю і прыкладзеныя намаганні. Таму я цалкам спакойная. Нават калі ўсе мае пачынанні і высілкі будуць знішчаныя або ніколі не ажыццяўленыя. Калі я зраблю ўсё, што ў маіх сілах, астатняе залежыць не ад мяне. Езу, мой Пане, няхай кожная думка, слова, учынак будуць здзейснены выключна з любові да Цябе. Зрабі чыстымі мае намеры. Які за нас церкви награда. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 6. Вероника вытирает тварь Иисуса. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прыбавіць нас. Зневажаны, падрынуты людзьмі, муж цярпення, ад якога адварочваюць твар. Ведай, что все добро, якое ты учинишь якой-небудь души, я приму так, быццам ты учинила гэта мне. Я вучуся быць добрую у Езуса, у таго, хто ёсць самою дабрынёй, каб мець права быць названою дачкой Айца Небеснага. Вялікая любоў малое умее ператварыць у вялікае, і толькі любоў надае нашым учынкам вартасць. Пане Езу, настаўнік мой, учыні, каб мае вочы, рукі, вусны, сэрца былі милосердныя. Перемяняй мяне в милосердность. Які за нас церкви награда. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стація 7. Єсус падає другий раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Ён узял на себе немочи наши, Ён сам зносил наш боль, а мы думали, что Он осужден.
покараны Богом и принижены. Причина твоих упадков у тым, что ты залишне различиваешь сама на себе и занадто мало опираешься на меня. Ведай, что сама по себе ты ничего не можешь. Нават моих ласков ты не здольная принять без моей особливой допомоги. Езу, не покидай меня одну. Пане, ты ведаешь, якая я слабая. Я бездань убожства. Я сама милосердность. И тому не буде ничего дивного, что оставшись одна, я упаду. Тому ты, Езу, повинен быть постоянно со мною, як маті при слабым дитяті, и нават больше за тое. Нехай подтримливая меня твоя ласка, Пане, каб я не упадал постоянно у тыя самые облуды, а коли упаду, то поможи мне устать и прославлять твою милосердность. Jaki za nas ciargieła grana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 8. Jezus утешая Иерусалимских женщин. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. И шло за им великое множество людей и женщин, які плакали и голосили по им. А Иисус обернулся до их и сказал: «Дочки Иерусалимские, не плачьте по мне, а плачьте по себе». О, якая приемная мне их великая вера. Я ожидаю, как у вас было больше веры в дадзеный момент. Я горячо прошу Тебе, Пане, как Ты пожадал умацовывать мою веру, как я в штоденном шерым житті керовалася не людским настроем, а духом. О, як усё тягне человека до земли, але живая вера утрымлівае душу у наивышэйшых сферах, а самолюбство вызначае адпаведнае для яго месца, гэта значыць апошняе. Милосердный Пане, дякую Тебе за святых рост и ласку веры, и знов ускликаю: Пане, помножь мою веру. Jaki za nas ciargieła grana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 9. Jezus падает 3 раз. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил Ты. Здекаваліся з яго, але ён сам паддаўся і нават не адкрыў вуснаў сваіх, як ягнё, на зарэз ведзеная, як авечка маўчыць перад стрыгалем. Не адкрыў ён вуснаў сваіх. Пан пожадал раздавить его терпение. Ведай, что наибольшей перешкодой до святости з'является пригнеченность и бесподставный неспокой, які адбіраюць тебе магчымасць практыкавацца у цноце. Я заўсёды готова тебе прабачыць. Колькі разоў ты об гэтым мяне просіш, столькі разоў праславляеш мою милосердность. Езу мой, але не глядячи на твои ласки, я адчуваю і бачу свою мізерність. Я починаю день змагання і заканчиваю его змаганням.
Лезвия справляются с одной тяжкостью, на ее место возникают 10. Я переодолены, а я не переживаю за этого, бо добре ведаю, что теперь час борьбы, а не супокою. Милосердный Пане, я отдаю Тебе тое, что является только моей властностью, свои грехи и людскую слабость. Молю Тебе, нехай моя мизерность потоне в Твоей спастигальной милосердности. Яки за нас терпел ограда, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стация 10. С Иисуса сдирают одеяние. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Жовнеры шпилью крыжевали Иисуса, взяли его на вопратку и поделили на 4 части. Каждому жовнеру по части. Взяли и тунику. Туника была не шитая, вся дверку тканая. Тому сказали один одному: не будем разрывать ее, а кинем лёсы, кому достанется, как сбылось сказано в Писании. Нечекано повстав передо мною Иисус, позбавленный шатом, з ранами на усім тілі, його очі потонали у крові і сльозах, увесь твар знявечений, покритий плевками. Тоді Пан мне сказав: Обранница повинна быть подобная на своего обранника. я до глибини зрозуміла те слово, тут нема місця для ніяких сумнівів. Моє подобенство до Єзуса повинно бути про терпіння і покору. Єзу тихий и покорный сердцем, учини сердце моего до Твоего подобным. Яки за нас терпел ограда, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стация 11. Укрыжование. кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Тыя, хто праходзіў, зневажаюць яго, ківаючы галовамі, кажучы: ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самого. Калі ты сын Божий, сидзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі: іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызволіць яго, цяпер, калі любіць яго. Лучаница моя, моцно любит их, кто причиняет тебе терпение. Роби добро тем, кто тебя ненавидит. О мой Єзу, ти ведаєш, якія патрэбны намаганні, каб шчыра і адкрыта кантактаваць з тымі, каго мы інтуітыўна пазбягаем, альбо з тымі, хто свядома ці несвядома прычыніў нам цярпенне. Па-чалавечы гэта немагчыма. У такія хвіліны я стараюся больш, чым калі-небудзь адкрыць у гэтым чалавеку цябе, мой Єзу. І дзеля цябе раблю ўсё для гэтых людзей. О, найчыстейшая любовь, во всей полноте владар в моем сердце, да поможи мне выконать, як найверней, Твою святую волю.
Який за нас тяжкий одрана. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Станция 12. Иисус помирая на крыже. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. І було ўжо каля 6 гадзіны, і цемра настала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у руки Твае аддаю дух мой». І сказаўшы гэта, сканаў. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў пробіў дзедаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. Усё гэта для збавлення душу. Подумай, что ты робишь для их избавления? І тут я ўбачыла пана Езуса прыбітага да крыжа. У той момант, калі Езус вісеў на ім, я ўбачыла цэлае мноства душаў, укрыжаваных так, як Езус. І ўбачыла трэцяе мноства душаў і другое мноства душаў. Другое мноства не было прыбіта да крыжа, але душы моцна трымалі ў руках крыж. А трэцяе мноства душаў не было ані укрыжаванае, ані трымала ў руках крыжа, але гэтыя душы цягнулі за сабой крыж і былі незадаволеныя. У той момант Езус сказаў мне: Бачыш, гэтыя душы, якія падобныя да мяне ў цярпеннях і прыніжэнні, будуць падобныя да мяне ў хвале, а тыя, якія менш падобныя да мяне ў цярпенні і прыніжэнні, тыя таксама і ў хвале будуць менш падобныя да мяне. Езу, збаўца мой, схавай мяне ў глыбіні свайго сэрца, каб умацаваны Тваёю ласкаю я мог быць падобным да Цябе ў любові да крыжа і ўдзельнічаць у Тваёй хвале. Який за нас тяжкий одрана. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Станция 13. Иисуса сбивают с крыжа. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Бог, раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Сотник, убачивши, что сталося, славив Бога и казав: «Правдиво, человек этот был справедливый». И все люди, что собрались на это видовище, коли убачили, что сталося, вертались, бьючи себе в груди, а сдалек стояли все, кто ведал Яву. Найбольш милая мне тая душа, якая моцна верыць у мою добрыню і цалкам мне даверылася. Я адорваю яе сваім даверам і даю ёй усё, аб чым яна просіць. Прибегаю до Твоей милосердности, Боже ласкавый и один и добрый. Хоть моя милосердность великая и провины шматликие, однако я доверяю Твоей милосердности, потому что Ты, Бог милосердности, из-пред веку нечувана, и ни земля, ни небо не памятают, как душа, якая доверяет Твоей милосердности, была подманутая. Милосердный Езу, что денно помножаю во мне довер до Твоей милосердности, как я завсёды и усюды сведчила про Твою безмежную добрыню и любовь.
Який за нас церквів оградав. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе, и благословляем. Образ крышему свою, свет откупил Ты. Яны взяли тіло Єзуса і закрутили його в палатку з кухлянностями, як звичайно ховають людей. На місці, де він був укрижований, був сам, а в саді нова могила, у якої яшчэ нікого не клали. Там з причини приготованого юдейського поклали Єзуса. Ты покуль еще не в Айчине, а тому иди, умацованная мою и ласкою, змагайся за мое владарство в людских душах. Змагайся от королевское дитя и памятай, что дни выгнания хутко скончатся, а зыми и магчимость збирать заслуги для неба. Я чекаю от Тебе великой колькости душу, які целую вечность будут прославлять мою милосердность. Кожную душу, якую ты мне доверил, Єзу, я буду імкнуться підтримувати молитвою і ахвярою, как Твоя ласка могла у них дейничать. О, великая прихильник душу, Єзу мой, дякую Тебе за великий довер, за то, что Ты пожадал отдать гэтые души под нашу опеку. Учини милосердный Пане, как неводная з гэтых душу, якія Ты мне доверил, не сгинула, и спознала Твою бесконцую милосердность у вечности. Який за нас церквів оградав. Єзу Христе, змилуйся над нами. Який за нас церквів оградав. Єзу Христе, змилуйся над нами. Який за нас церквів оградав. Єзу Христе, змилуйся над нами. Єзу мой, надія моя одинная, дякую Тобі за ту книгу, якую Ти розгорнув перед очима моєї душі. Гэта книга Твоя мука, прийнята з любові до мене. З гэтай книги я навчилася любити Бога і душі. У гэтай книзе собраны увлеченные скарби. О, Єзу, як мало душу розуміє Тебе у Твоїм мучеництві любові. Щасливая тая душа, яка зрозуміла любов в серці Єзуса. Каб атрымаць поўны адпуст, які можам ахвяраваць або за самого себе, або за кагосьці памерлага, помолимся у всіх інтенціях Святого Отця, Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Вітай, Марія, Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцю і Сину і Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Станем на коліні, ще Богу вітаємо, тішимо серце Пана. Kyrie eleison. Христе, eleison, Kyrie eleison. Христе,
почуй нас. Христе, вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa, Syna Ojca Sprawiedliwego, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa w łonie Dziewy Matki Ducha Świętych stworzone, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa ze Słowem Bożym istotno zjednane, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa bezmierznej wielczy, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Świętynia Boga, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Siedliwa Najwyższego, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Domie Bożej Brama Nieba, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Pałynniejcze Ogniszcza Miłości, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Sprawiedliwości i Lubowi Skarbnica, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Dobryni i Lubowi Pełneje, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Ucitnego Wywinia Bezdolnaja, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa Ucielakej Chwały Najdostojniejszej, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa, u jakim się skarby mądrości i umiejętności, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa, u jakim się pełnotawostwa, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa upodobania Ojca Niebiesnego, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa z pełnoty, jakogo mu się trzymali, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa praga wiecznych wyczyniał, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa dla wszystkich, kto szczodre dla wszystkich, kto na Ciebie zwiertaється, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa krywica życia i świętości, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa umiłostivlenia za grzechy nasze, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa napełnione zniewagami, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa złoczyństwami naszymi zmuczone, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa aż do śmierci posłuszne, posłuchane, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa dziwe i prawite, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa krywicą wszelakого sucieszenia, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa życie i uwaskreszenie nasze, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa supokój i pojednanie nasze, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa żywaya wiara za grzechy nasze, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa zbawienia tych, kto na Ciebie spodziewaється, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa nadzieję tych, kto u Tobie pomieraje, Zmiłuj się nad nami. serca Jezusa radość wszystkich świętych, Zmiłuj się nad nami. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Daruj nam, Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokorny serca, Uczyń serce nasze modlić się Wszechmogutny Wieczny Boże, глянь na serce najmilejszego Syna swojego, na chwalu, jak wiarę, jaką On Tobie składaje za nas grzesznych. Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im w imię Syna swojego, Jezusa Chrysta, jaki z Tobою żyje i władary wraz u siebie wieki wieczny. Akt przyświecenia rodu ludzkiego Najświętejszemu Sercu Jezusa, o Jezu najmilejszy, Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь na tych, kto pokorno schyляется na podnoże Twojego ołtarza. i Twoja własność i Tobie należy służyć. Сегодня każdy z nas szczerze oddajется Najświętejszemu Sercu Twojemu, jak jeszcze боль zjednаться z Tobою. Многие зовсім не ведают Ciebie, многие отвернулись от Ciebie, погарджаючи заповедями Твоими. Zmiłuj się nad одними i drugimi, o Jezu najłaskawiejszy, i przytulił się do świętego serca swojego. Благодаром будь нам, о Jezu, nie tylko wiernikom, jakie nigdy nie odstąpili się od Ciebie, ale i synam marnotrawnym, jakie Ciebie pokinuli. Допомажи нам глядати душі, вернувся московський дом, і не звільнили від старших і голоду. Будь благодаром dla tych, kto pomyłkowo czy przez niezgodu odłączył się od Ciebie. Przywiedzie ich do przystanku prawdy i jedynstwa wiery, jak chudka nastała одна owczarnia i jeden pasterz, a dary Kościoł Twój bezpieczną i swobodę, daj всім народам спокой и згоду, учени, как на всей земли от краю до краю один узносился голос. Хвала Божому сердцу, раз якое пришло для нас спасение, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Дякую, великий вам, за супольную молитву с уполком Маргариты, которые молятся за святеров. Дякую за крыжовый шлях.
Нехай добрий і милосердний Пан вас благословляє на гэты пригожий вечір, який ми сьогодні розпочинаємо. Пан з вами И с Духом Твоим. на ночь спокойную, смерть счастливую, нехай вас благословляє Бог Отец, Сын Божий и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Кровь и вода